Дзяржаўныя чыноўнікі запланавалі бюджэт Беларусі на наступны год з дэфіцытам у 3 мільярды рублёў. Гэта на 1 мільярд болей, чым прагназавалі раней. Вітаю, шановнае спадарства, з вами Анастасія Русецкая. Пачынаем аб'ектыў і вось што сёння ў выданні. Барацьба за дэмакратыю і мігранцкі крызіс. Тэма Беларусі гучыць у ААН і Кангрэсе ЗША. Людзей абвінавачваюць у нелаяльнасці да ўладаў. Пры гэтым людзі атрымліваюць вялізныя тэрміны, сядзяць у турмах і ахвяруюць сваёй свабодай, а часам і жыццём. Беларускае аб'яднанне рабочых абвяшчае новы страйк гэтай восенню. К забастовке готовы уже активы 25 белорусских предприятий. К этому активно подключаются как частный бизнес, так и IT-компании, учителя, медики, спортсмены. У Беларусі не ўраджай бульбы. Асноўным вытворцам бульбы ў Беларусі з'яўляюцца прыватныя гаспадарствы, і таксама для них няма стымулаў займацца бульбаводствам. Таму вось ёсць такая сітуацыя, што бульба ў нас будзе даражэй за апельсіны, за іншыя прадукты. Ці хопіць грошай на дранікі. Надаць жыццёва неабходную медычную дапамогу, забяспечыць харчамі, вадой і дахам. Міжнародная арганізацыя міграцыі і агенцтва ААН у справах уцекачоў запатрабавалі даць неадкладны доступ да заяўнікаў на прыстанішча, якія застаюцца на мяжы Беларусі з Польшчаю ды Літвой. Тэма мігранцкага крызісу і сітуацыі ў Беларусі не сыходзіць з парадку дня ў свеце. Падрабязней Ірына Дарафейчук. Беларусь, побач з Бірмаю, Кубаю ці Венесуэлай, краіна, дзе народ цяпер на піку барацьбы за дэмакратыю. Так заявіў прэзідэнт Злучаных Штатаў Джо Байден падчас выступу ў Генеральнай асамблеі ААН у Нью-Йорку. Пра нашу краіну ў сваіх прамовах згадаў не толькі ён. Прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда нагадаў, што беларускае грамадства патрабуе ад уладаў выканання універсальнага права на свабодныя выбары, ды падкрэсліў салідарнасць Польшчы з беларусамі. Białorusini, społeczeństwo tego państwa. Беларусы, супольнасць гэтай краіны хочуць патрабаваць ад сваіх уладаў захавання менавіта гэтага універсальнага права і плацяць за гэта пакутамі, плацяць за гэта турмой. Я кажу гэта як кіраўнік дзяржавы, дзе знайшлі прытулак і працу 150 тысяч беларусаў, у тым ліку тысячы удзельнікаў пратэстаў. Нядаўна я казаў нашым беларускім братам, што Польшча іх вітае і будзе іхным домам так доўга, як ім спатрэбіцца. Згадаў прэзідэнт Польшчы і пра датычнасць уладаў Беларусі да крызісу на мяжы. Аб праблеме, як і аб пагрозе беларускага рэжыму для міжнароднай бяспекі, казаў таксама прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Мы побачили гэта падчас угону і прымусовай пасадкі рэйсу Ryanair 23 траўня. Гэта было відавочным парушэннем міжнароднага права. Такія дзеянні варта трактаваць як акт дзяржаўнага тэрарызму. Беларускі рэжым таксама выпрабоўвае новыя метады гібридных атакаў. Напрыклад, штучна створаная і кіраваная уладамі Беларусі плынь нелегальнай міграцыі. Каб супрацьстаяць плыні мігрантаў, Літва прыняла рашэнне, што прасіць пра прытулак можна ў амбасадзе Літоўскай Рэспублікі ў Менску. Когда мы начали 2 августа этот процесс разврата нелегальных мигрантов, мы сказали им, и алгоритм такой, что если хочется легально, так через пункты или в посольство. Вот. Ну и сейчас эта процедура, как можно это делать в посольство, мы начали. Напярэдадні тэма Беларусі прагучала і ў Кангрэсе Злучаных Штатаў. Камісія бяспекі і супрацы ў Еўропе або Хельсінская камісія правяла слуханні пад назваю «Дамагаючыся справядлівасці і свабоды ў Беларусі». Прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай і каардынацыйнай рады Сергей Зікрацкі, Сергей Харытонаў і Таццяна Хоміч паінфармавалі амерыканскіх парламентарыяў пра парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Сотні палітвязняў застаюцца ў беларускіх турмах ва ўмовах катаванняў паводле хлуслівых, палітычна матываваных абвінавачванняў і несправядлівых прысудаў. Колькасць беларускіх палітвязняў працягвае расці. Людзей абвінавачваюць у нелаяльнасці да ўладаў. Пры гэтым людзі атрымліваюць вялізныя тэрміны, сядзяць у турмах і ахвяруюць сваёй свабодай, а часам і жыццём. Камісія падала рэкамендацыі аб новых магчымых абмежаваннях, у тым ліку ў дачыненні дзяржпрапаганды, а таксама прапанавала захады, што зменшаць магчымасць для абыходу ўжо дзейных санкцыяў. Это тыя санкцыі, якія ўжо немагчыма абысці. Калі санкцыі на Беларусь калій ці Гродна Азот,
можна абысці, перарэгістраваўшы свае кантракты, то другасныя санкцыі накладаюць абмежаванні на тыя кампаніі, якія супрацоўнічаюць з санкцыянаванымі. Вось гэта было бы сапраўды моцным ударам па Лукашэнку. Прагучала падчас абмеркавання і прапанова паставіць партнёраў Злучаных Штатаў у персідскай затоцы перад выбарам, з кім гандляваць, з Лукашэнкам ці з ЗША. У першую чаргу гэта датычыць Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, бо паводле інфармацыі амерыканскіх уладаў менавіта там клан Лукашэнкі перахоўвае злачынныя прыбыткі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Абмяркоўвалі на слуханнях у Кангрэсе США і знішчэнне інстытуту адвакатуры ды сумленных судоў у Беларусі. Што праўда, нават пры новых папраўках у законе адвакаты знаходзяць спосаб працаваць. Пазбаўлены ліцэнзіі ў Беларусі Антон Гашынскі стаў адвакатам у Расіі. Ён абяцае і надалей бараніць правы беларусаў. Падрабязней Ігар Станкевіч. Юрыста Антона Гашынскага пазбавілі адвакацкай ліцэнзіі ў Беларусі, а ён атрымаў яе ў Расіі, ды мае намер надалей бараніць беларусаў. Если граждане Республики Беларусь будут обращаться за юридической помощью, то, соответственно, эту помощь я буду оказывать тоже без ограничений. Антон Гашынскі ў Беларусі вёў палітычныя працэсы, у тым ліку быў абаронцаў расейцаў Софі Сапегі, захопленай у траўні разам з Раманам Пратасевічам і палізняволенага Ягора Дуднікава, якога вінавацяць у арганізацыі дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Ліцэнзіі яго пазбавілі ў ліпені, нібыта за парушэнне патрабаванняў да адвакацкай дзейнасці. Уголовные дела по Софье Сапега и Дудникову находятся в производстве Следственного комитета, они расследуются. Я надеюсь, что успею вступить в эти процессы и осуществлять их защиту как российский адвокат, непосредственно в том числе сопровождать их экстрадицию, если такая будет происходить на территории Российской Федерации. Беларусы, аднак, не могуць разлічваць на справядлівую і прынцыповую абарону адвакатаў ні з расейскай, ні з беларускай ліцэнзіі, бо беларускія суды цалкам залежаць ад выканаўчай улады, лічыць былы адвакат, а цяпер праваабаронца Гары Паганяйла. Мужественных адвокатов крайне мало осталось в Беларуси. Их всех выдавливают как пасту из тюбика с тем, чтобы вершить вот такого рода расправы над инакомыслящими, над теми, кто активно участвует в сопротивленческой деятельности мирными средствами. Пра пазбаўленне грамадзянаў права на справядлівы суд і пераслед юрыстаў распавёў падчас слуханняў у камісіі правоў чалавека Кангрэсу ЗША былы адвакат Сергей Зікрацкі. Цягам апошняга году каля 30 юрыстаў былі выключаны з калегіі адвакатаў. Яны абаранялі пратэстоўцаў, актывістаў, журналістаў, а таксама тых адвакатаў, якія актыўна выказвалі сваю пазіцыю. Гэта значная лічба, бо колькасць адвакатаў, якія займаліся палітычнымі справамі, ацэньвалася прыкладна на 150 чалавек. Каб абараніць адвакатаў, іхных падабаронных і аднавіць правасуддзе ў Беларусі, дэмакратычныя сілы заклікаюць міжнародную супольнасць пачаць расследаванне злачынстваў беларускага рэжыму, ужываць міжнародныя механізмы абароны правоў чалавека і не запрашаць на афіцыйныя сустрэчы Лукашэнку і прадстаўнікоў улады да пачатку рэальнага дыялогу з грамадствам. Ігар Станкевіч, Белсат. На восень аб'яўлены страйк. На думку лідара беларускага аб'яднання рабочых Сергея Дылеўскага, да забастоўкі гатовая далучыцца большая частка краіны. І гэта нягледзячы на той ціск, які пастаянна ажыццяўляюць сілавікі ў дачыненні актыву страйкамаў. Мы на самом деле практически год уже с прошлой осени мы методично готовились к забастовке. И на сегодняшний день я с полной уверенностью могу сказать, что, судя по имеющейся у нас информации у Белорусского объединения рабочих, к забастовке готовы уже активы 25 белорусских предприятий. К этому активно подключаются как частный бизнес, так и IT-компании, учителя, медики, спортсмены. Актывістаў страйкамаў і незалежных правзвязаў. Гэтак сёння стала вядома пра затрыманне работніка гарадзенскага азоту Сергея Шелеста, па якога сілавікі прыходзілі ў мінулыя выходныя. Але тады Сергею ўдалося схавацца. Цяпер мужчына ў СІЗА КДБ ў Менску. З уласнай кватэры забралі Вадзіма Яфіменку. Імаверна, яго даставілі ў Раусці КДБ. Раней забралі Рыгора Рубана, Дмітрая Ілюшчанку, Алексея Сідору і намесніка старшыні беларускага незалежнага правзвязу Валянціна Ціраневіча. Пра гэта паведаміў сайт Гродна Лайф,
які, дарэчы, атрымаў сёння ад пракуратуры пастанову аб блакаванні ў Беларусі. Напярэдадні ператрусы прайшлі ў офісе нізавой арганізацыі незалежнага прафзвязу «Нафтану» і кватэры кіраўніцы звязу Вольгі Брыцікавай. Сканфіскаваная тэхніка, сама Вольга на волі. Жыхары Мухаўца на Берасцейшчыне скардзяцца на адсутнасць вады ў мясцовай паліклініцы, жылых дамах і сельскім савеце. Гэта не першы выпадак, калі паселішча застаецца без вады. У мінулы раз на выпраўленне праблемы спатрэбілася 2 дні. Сёння без вады, святла і ацяплення апынуліся жыхары сталічнага мікрараёну Зялёны Луг. Гарачую ваду адключылі і ў Баранавічах. Отопление у нас не отключали, горячую воду у нас отключали уже раньше, отключено с понедельника, но до выходных, сейчас вышли все ночные смены, до выходных планируем включить. За першыя 7 месяцаў гэтага года Беларусь скараціла экспарт бульбы ды павялічыла імпарт. Пра гэта сведчыць справаздача Нацыянальнага статыстычнага камітэту. У чым прычына і якіх коштаў чакаць спажыўцам, высвятляла Надзея Бельская. Цяпер замежнай бульбы на беларускіх прылаўках стане значна больш. Паводле апошняй справаздачы Белстату, са студзеня па ліпень імпарт гэтай культуры павялічыўся больш як на траціну. Краіны паставак, між іншага, Ізраіль, Іран, Літва і Украіна. В этом году многие области сократили посевные площади зерновых, картофеля, овощей, льна, кормовых культур. Бульба – энергаёмкая культура, кажа Пётр Мігурскі. Скарачаеш плошчы, суадносна скарачаеш і выдаткі на вытворчасць. Толькі ў Гомельскім раёне замест ранейшых 200 з плюсам цэнтнераў за гектар атрымалі ўсяго 137. І падобная сітуацыя па ўсёй краіне, але ж сёлетні неўраджай мае іншую прычыну – кліматычную. Лічыць наш іншы суразмоўца, дырэктар па развіццю портала Potatoes News Віктор Ковалёў. Несвоевременный полив привел к тому, что просто в тех регионах, где была засуха, аномальная жара в Беларуси также стояла, как и в Центральной России и в Западной, привело к тому, что снижение урожайности на 30-35% от запланированной урожайности в целом. Адсюль скарачэнне экспарту на амаль тую ж траціну. Пры гэтым ва ўкраіну мы прадавалі бульбу танней, чымся набывалі, па цане 21 цент супраць 28. Тут може бути експорт, який з'являється значно більш таннішим, чим ті ціни, які існують на внутрішньому ринку Білорусі. Це не тільки про бульбу, це про інші товари, це такі демпінг, які робить білоруський уряд, для того, щоб криху валюти заробити. Кошти на бульбу ўжо цяпер зазналі рост, бо цяпер кіло бульбы каштуе вышэй за рубель. Мы параўналі некалькі папулярных крамаў і вось якія вынікі. Леташняя бульба ў гіпу каштуе амаль 2 рублі за кіло. Сёлетняя танней на 16 копеек. Самая буйная сецевая крама Беларусі Евраопт аказалася крыху больш лаяльнай да пакупнікоў. Беларуская бульба тут каштуе прыкладна ад рубля 30 до рубля 60 за кіло. Сецевік копеечка сваёй назве адпавядае менш, чым звычайная крама ў Баранавічах. Рубль 9 супраць 99 копеек. Бульба разом з іншими споживецькими товарами буде становитися все більш делікатесом, перш за все для бюджетників і для пенсіонерів, які ось так підтримують соціалізацію і совєтський лад нашої економіки. І ўсё ж такі, калі ўжо не будзе бульбы з мясам, то хоць рыба застанецца, запэўнівае Ярослаў Романчук. Месяц таму беларускі ўрад спісаў для рыбгасу ўсе запазыкі. Ну а ўжо ці з бульбай, ці, напрыклад, з рысам або макаронамі – пытанне густу. Надзея Бельская, Белсат. До конца года цэны на бульбу мусяць захавацца. Прынамсі, улады абяцаюць рэгуляваць кошты. І да іншых навінаў. Горад людзей замест гораду машынаў. Адмовіцца ад прыватнага транспарту прынамсі раз на год і зрабіць гэта сёння заклікалі беларусаў эколагі, аўтаінспектары ды аматары мабільнага транспарту. Грамадскае спалучэнне бясплатнае для кіроўцаў, якія маюць пры сабе правы і тэхпашпарт. Больш пра сусветны дзень без аўтамабіля. Юлія Цальпук. Старт. Экалагічна і хутка ад набярэжнай сталічнага парку Перамогі галоўную роваравую сцежкаю і назад мінчукі праехалі агулам 20 кіламетраў. Як і належыць, у дзень без аўта карысталіся электратранспартам і роварамі. Согласно статистике, в городах более 80% загрязнения как шумового, так и атмосферного, это как раз из-за транспорта. Поэтому, чтобы уменьшить загрязнение, в том числе предлагают
в этот день пересесть с автомобиля и использовать либо общественный транспорт, либо другие средства передвижения. Дзяржаўныя органы акурат узяліся за змены ў заканадаўстве што да мабільных відаў транспарту. З імклівым ростам колькасці ўсемагчымых электрычных самакатаў, скутараў і сігвеяў колькасць аварыяў на дарозе вырасла ў разы. У сусветны дзень без аўтамабіля кажуць і пра гэта, але галоўная ідэя даць свайму гораду глыток чыстага паветра. Традиционно в этот день в Беларуси есть возможность бесплатно воспользоваться общественным транспортом при предъявлении водительского удостоверения. Также в этот день всегда проводятся активности для велосипедистов. Сёлета ў 3 замест 6 кропак Менску можна было атрымаць фрукты і сувеніры за карыстанне мабільным транспартам. Менскі гарадскі камітэт прыродных рэсурсаў сёлетнюю акцыю «Менск. Стабільны горад» патранаваў самастойна, без Менскага роварнага таварыства. Белсад да гэтага дню зладзіў апытанне ў сацыяльных сетках на тэму, ці задаволеныя вы грамадскім транспартам у Беларусі і што трэба памяняць да лепшага, каб аўтамабіль можна было пакінуць дома. Хуткасны трамвай уздоўж Менскай кальцавой. Грамадскі транспарт мае стаць бясплатным, як у Таліне, ці ўключаным у падаткі. Асобная паласа для грамадскага транспарту і роварныя сцежкі. У Менску зарэгістравана больш за 800 тысячаў аўтамабіляў. Дадай гасцявы транспарт будзе бліжэй да мільёну, што ў ДАІ ацэньваюць як амаль крытычную колькасць. Калі дарогі перагружаныя, хуткасць руху зніжаецца, бо небяспека расце. Большыя таксама выкіды газаў у паветра. Гэта сённяшні Гомель. Паводле ацэнкі аўтара відэа, рух транспарту, калі і зменшыўся, то нязначна. Сусветны дзень без аўтамабіля не паўсюль мае ліберальны характар. Напрыклад, у буйных гарадах Францыі ехаць на паліве можа толькі спецыяльны транспарт. Праводзілі акцыю ў непрацоўны дзень у нядзелю ад 11 до 18 гадзіны. Я не ведаў, што нельга ехаць. Толькі што даведаўся і меў намер прыпаркавацца, але не паспеў і атрымаў штраф. 135 еўра за ігнараванне акцыі «Парыж дыхае». Так, сёння менш шуму, менш забруджванняў. Зараз, напрыклад, на Елісейскіх палях у нас ёсць шанец прагуляцца, паглядзець на трыумфальную арку тварам у твар, а не толькі сходніку. Такое можна пабачыць раз на год. Парыж выняткава свабодны ад транспарту і адкрыты для людзей. Юлія Цяльпук, Белсад. Ці змяніла стаўленне афіцыйнага Кіева да Менску вайсковая інтэграцыя Расіі да Беларусі? І чаму Владзімір Зяленскі дагэтуль не прыняў з візітам Святлану Ціханаўскую? Пра гэта ў праграме «Размова» адразу пасля аб'ектыву. Госць, украінскі палітолог Яўген Магда. Я ж з вамі развітваюся. У студыі працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы.